На гэтым тыдні ў нашым рэгіёне праходзіла рэспубліканская акцыя пад назвай «Да абароны айчыны гатовы». Арганізатарамі выступілі БРСМ і піянерская арганізацыя. У рамках акцыі ў вайсковай часці 1242 прайшла ваенна-спартыўная эстафета. Яе ўдзельнікамі сталі 7 каманд з розных раёнаў Гомельскай вобласці. Будучым абаронцам айчыны неабходна было прайсці некалькі выпрабаванняў, сярод якіх спаборніцтвы па стральбе, зборка зброі на хуткасць, эстафета з перашкодамі. Таким чином, юные спортсмены начинают осваивать азы армейского майстерства и рыхтаваться до службы во узброенных силах. У программе мероприемства так само майстер-классы от войскоуцев, открытый диалог по теме «Оборона родимы», «Наш долг» и концерт военного оркестра. Разбирал оружие, собирал оружие. Патроны тоже собирал, разбирал. Стрелял с него, бегал. И интересное оружие. Интересные были конкурсы, эстафеты. Все интересно.